Под Менском знайшлі грыбніка. Беларуская чыгунка рыхтуецца да вайны. ЗША не дапамаглі беларускалію. Прыгоды расейкі ў Беларусі і дзе студэнтам жыць у Менску. Вітаю, сябры Владислав Корсак у студыі. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». У Новополацку на вуліцы Гайдара гарэла кватэра ў шматпавярховіку. У пад'ездзе паміж 4-м і 5-м паверхамі ратавальнікі знайшлі мужчыну, вынеслі яго на свежае паветра і перадалі медыкам. Ад шпіталізацыі ён адмовіўся. З суседняй кватэры эвакуявалі пажылую жанчыну. У памяшканні ж, дзе адбыўся пажар, знайшлі загінулага мужчыну. Жывымі адтуль удалося вынесці толькі 2 сабакаў, жывёліны не пацярпелі. Тым часам у Менскім раёне ратавальнікі адшукалі мужчыну, які напярэдадні заблукаў у лесе каля вёскі Гатава. Ён пайшоў па грыбы разам з пляменнікам, аднак праз некаторы час перастаў адгукацца. Пошукі вялі ўсю ноч і раніцаю мужчыну ўдалося заўважыць з дапамогаю квадракоптера. Пошукі трэцяга альпініста, які знік на піку Курумды ў Кыргызстане, пакуль прыпынілі. Ратавальнікі агледзелі ледаспад і расколеныя па траекторыі падзення рэчыва, аднак на схіле пастаянна сыходзяць каменныя абвалы і лавіны, таму працы сталі небяспечнымі для саміх ратавальнікаў. 25 жніўня з гары верталётам спусцілі 2 целы. Іх апазнанне прызначанае на сёння. Усяго на Курумды зніклі 3 альпіністаў, 2 беларусаў, Максім Палянскі і Мікалай Свірыдавы, грамадзянін Літвы Сергей Рубцоў. Яны выйшлі на ўзыходжанне яшчэ 2 жніўня, падняліся прыкладна на 6000 метраў і паведамілі, што спускаюцца. Аднак пазней перасталі выходзіць на сувязь. Сябр зніклых беларусаў Сергей Валасач апавядаў Белсату, што на групу магла сысці лавіна. Падкрэсліваў, што гэта толькі адна з версіяў. У Менску студэнты пачалі засяляцца ў інтэрнаты каля корпусаў чэргі з валізкамі. Некаторыя першакурснікі чакаюць афармлення некалькі гадзінаў. Затое, напрыклад, новыя інтэрнаты Беларускага дзяржаўнага універсітэту фізічнай культуры вабяць умовамі: свежы рамонт, кухня і санвузел у блоку, а кошт пражывання каля 60 рублёў на месяц. Але гэта для тых, каму пашанцавала. Альтэрнатыва для шмат каго сёлета амаль недасяжная. Бацькі студэнтаў кажуць, што арэнда кватэры ў Менску цяпер занадта дарагая, а пакой на верасень трэба шукаць яшчэ ўвесну. То бок у жніўні свабоднага жытла практычна не застаецца. Ужо ў чэрвені людзі гатовыя былі плаціць за арэнду наперад, каб проста зарэзерваваць месца на верасень. Беларуская чыгунка, імаверна, рыхтуецца да працы ва ўмовах вайны. Супольнасць чыгуначнікаў Беларусі атрымала дакументы, якія сведчаць пра падрыхтоўку рэзервовых пляцовак для кіравання рухам. Кіраўніцтва беларускай чыгункі лічыць рызыку вываду з ладу асноўнага пункту кіравання высокаю. Пасля пачатку паўнамаштабнай расійскай агрэсіі супраць Украіны пра рэзервовыя пункты ўжо ўзгадвалі, але тады да іх поўнага разгортвання справа не дайшла. Цяпер рыхтуюцца значна больш сур'ёзна. Гэта можа сведчыць пра чаканне новай эскалацыі расійскай агрэсіі паблізу межаў Беларусі. Пакуль невядома гаворка пра новы напад на поўнач Украіны ці магчымую пагрозу краінам Балтыі і Польшчы. Пераехала ў Беларусь, нагледзеўшыся хвалебных відэа ў сацыяльных сетках. Падавалася б, што магло б пайсці не так, але вось жа пайшло. Самыя шчырыя расейскія эмоцыі мы, натуральна, запікалі, але паважаным гледачам, як і тысячам каментатарам пад наступным відэа, хіба будзе добра зразумела, у тым ліку, які кантынгент зараз актыўна засяляе Беларусь. Ну, затое хоць беглыя не могуць вярнуцца, праўда? Тут вас встретят с распростертыми объятиями. Вот на такую повелась, собрала все манатки, все, что было в России, продала и приехала. И послушав вот эти вот рилсы, где говорят, что ой, там за 2 месяца тебе все сделают. Чтобы получить РПП или РВП, даже временное, даже не ВНЖ, а даже просто регистрацию временного проживания, нужна причина. А какая у меня причина? Я люблю вкусно пожрать, мне тут у вас нравится, тут город как бы красивый. Это причина. Нужна работа. А кто меня возьмет на работу? У расійскіх таварышаў апошнім часам з тэхналогіямі не вельмі, ну то дапамогуць таварышы кітайскія. Нацыянальны аэрапорт Менск плануе выкарыстоўваць кітайскія тэхналогіі штучнага інтэлекту для павышэння авіяцыйнай бяспекі. Кіраўнік аэрапорту Уладзімір Чарэўкін сустрэўся з прадстаўніком кампаніі «Нуктек».
Бакі абмеркавалі выкарыстанне штучнага інтэлекту ў працы абсталявання для агляду пасажыраў і багажу, а таксама ўкаранення новых распрацовак кітайскай кампаніі. Асобна яны агледзелі 2 доглядныя комплексы, дастаўленыя кітайцамі ў Менск 2 гады таму. Таксама ішлося пра развіццё навучальнага цэнтру авіяцыйнай бяспекі і яго абсталявання сучаснымі трэнажорамі для падрыхтоўкі спецыялістаў. За першае паўгоддзе Беларусь прадала за мяжу тавараў амаль на 24 мільярды долараў. І тут залежнасць ад Расіі застаецца крытычнаю. На краіны СНД прыпаў 71% беларускага экспарту, большасць менавіта на расійскі рынак. Еўрапейскі жа тым часам працягвае сціскацца. Беларускія продажы ў еўразвяз абваліліся да ўсяго 160 мільёнаў еўраў. Гэта ў 14 разоў менш, чымся ў першай палове 22-го. Гандаль з Кітаем расце, але з вялікім дысбалансам. Беларусь прадала туды тавараў на амаль 2 мільярды долараў, а купіла больш як на 4 мільярды. Не далі прыкметнага эфекту і санкцыйныя паслабленні ЗША. Тавараабарот паміж краінамі складае толькі каля 16 мільёнаў долараў. Ранейшыя буйныя пакупнікі беларускага калію, Бразілія і Індыя, пасля зняцця амерыканскіх санкцыяў не пабеглі назад купляць беларускі калій. З Расіяй жа двухбаковы гандаль за паўгода вырас на 12,5%. Аднак такая залежнасць робіць Беларусь асабліва ўразлівай і эканамічна, і палітычна. Падрабязнасці на сайце Белсату. Больш за 160 загінулых, больш за 1000 зніклых без вестак, і гэта толькі прамежкавыя наступствы страшнай паводкі ў Непале і Тыбеце. Непальская паліцыя паведаміла, што зніклымі без вестак лічацца 579 турыстаў, у тым ліку 466 замежнікаў з 28 розных дзяржаваў. У Лодзі судзяць групу візавых пасярэднікаў. Яны, паводле следства, дапамагалі незаконна трапіць у Польшчу больш як 3000 замежнікаў. Каардынаваў схему жыхар горадні Олег М. Разам з ім у справе фігуруюць яшчэ 98 грамадзянаў Польшчы, Беларусі, Украіны і Казахстану. Група дапамагала атрымаць некалькі відаў візаў. Сярод іх былі працоўныя візы, выдадзеныя ад імя няісных кампаніяў, гасцявыя візы, дзе бокам, які запрашае, былі асобы, якія нават не ведалі замежнікаў, і культурніцкія або адукацыйныя візы, для якіх ствараліся фіктыўныя школы і музеі. Адзін з уладальнікаў гостэлаў заявіў, што пры паўсотні вольных месцаў ад ягонага імя выдалі 440 пацверджанняў рэзервавання ў тых самых гостэлах. Прыбытак арганізатараў з адной візы складаў каля 700 злотых, а кліентам яе афармлення абыходзілася прыкладна ў 1000. Нестандартныя стасункі. Каля Шчадрына ў Жлобінскім раёне свойскі конь пасябраваў з дзікім аленем. Той рэгулярна выходзіць з лесу да свайго новага знаёмага і жывёліны разам пасвяцца. Паводле назіранняў егераў, конь і алень нават клапоцяцца адно пра аднаго. Калі побач з'яўляюцца людзі, конь нібыта абараняе аленя. А падчас іншай сустрэчы ўжо алень пільна сачыў за наваколлем, пакуль конь адпачываў. Як пачалося гэтае сяброўства, невядома. Але падобна яны сапраўды знайшлі агульную для мноства жывых істотаў мову сяброўства і любові. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Бывайце!